Дисклеймер. Гэта казка зусім не дзіцячая. Беларускія народныя казкі. Піліпка, сынок. Жылі мужик і жонка, і дзяцей у іх не было. Жонка бядуе, няма каго ёй калыхаць, няма каго гадаваць. Аднаго разу мужик пайшоў у лес. Высек з алешыны палена, прынёс да хаты і кажа жонцы: «На, калышы». Палажыла жонка палена ў калыску, ды давай калыхаць і ката спяваць. Люлі-люлі, сынок, з белымі плячыцамі, з чорнымі вачыцамі. Калыхала дзень, калыхала другі, на трэці бачыць, замест алешынкі ляжыць у калысцы хлопчык. Зарадаваліся мужик і жонка. Назвалі сынка Піліпкам і сталі яго гадаваць. Падрос Піліпка і кажа бацьку: «Зрабі мне, тата, залаты чоўнік, срэбранае вясельца, хачу рыбу лавіць». Бацька зрабіў яму залаты чоўнік, срэбранае вясельца, ды выправіў на возера лавіць рыбу. Сынок як лавіць, дык лавіць. Дзень ловіць і ноч ловіць. Нават і есці да хаты не ідзе. Вельмі ж добра рыба ловіцца. Маці яму сама абед насіла, прынясе да возера і кліча: «Піліпка, сынок, плыві пад беражок, з'еш піражок». Піліпка падплывае да берага, высыпле з чоўна рыбу, а сам з'есць піражок, ды зноў на возера. Пачула старая ведьма Баба-Яга, касцяная нага, як маці кліча Піліпку, і парышыла яго са свету звесці. Узяла яна мяшок і качаргу, прыйшла да возера і пачала клікаць: «Піліпка, сынок, плыві пад беражок, з'еш піражок». Піліпка падумаў, што гэта маці, і падплыў, а Баба-Яга падчапіла качаргою чоўнік, выцягнула на бераг, схапіла Піліпку ды ў мяшок. «Ага, кажа, больш не будзеш ты тут рыбку лавіць». Закінула мяшок на плечы і панесла да сябе ў лесную гушчэчу. Доўга несла, змарылася, села адпачыць, ды і заснула. А Піліпка тым часам вылез з мяшка, паклаў туды цяжкіх каменняў, ды зноў вярнуўся на возера. Прачнулася Баба-Яга, схапіла мяшок з каменямі і крэхчучы панесла дадому. Прынесла і кажа да сваёй дачкі: «Спячы ты мне на абед гэтага рыбака». Вытрусіла Баба-Яга мяшок на падлогу, а там адны камяні. Як узлавалася Баба-Яга, як закрычыць на ўсю хату: «Я ж табе пакажу, як мяне падманваць». Зноў пабегла на бераг возера, ды давай клікаць Піліпку: «Піліпка, сынок, плыві пад беражок, з'еш піражок». Пачуў гэта Піліпка: «Не, кажа, ты не моя маці, а ведьма Баба-Яга, я цябе ведаю. У маёй мамы голас танчэйшы». Як не клікала Баба-Яга Піліпку, не паслухаў яе. «Добра ж, — подумала Баба-Яга, — зраблю у сабе танчэйшы голас». Пабегла яна да каваля і кажа: «Каваль, каваль, натачы мне язык, каб танчэйшы быў». «Добра, — кажа каваль, — натачу. Кладі яго на кавадла». Палажыла Баба-Яга свой доўгі язык на кавадла, каваль узяў молат і пачаў кляпаць язык. Адкляпаў так, што ён зусім тонкі зрабіўся. Пабегла Баба-Яга на возера, ды кліча тоненькім галаском: «Піліпка, сынок, плыві пад беражок, з'еш піражок». Пачуў Піліпка і падумаў, што гэта маці яго кліча. Падплыў да берага, а Баба-Яга цап яго ды ў мяшок. «Цяпер ты мяне не падманеш», — радуецца Баба-Яга. І, не адпачываючы, прынесла яго дадому. Выкінула з мяшка і кажа дачцэ: «Вось ён, падманшчык, палі ў печы, пячы яго, каб да абеду гатовы быў». Сказала так, а сама пайшла некуды. Дачка запаліла ў печы, прынесла лапату і кажа Піліпку: «Лажыся на лапату, я цябе ў печ саджаць буду». Лёг Піліпка і падняў ногі ўгору. «Не так, — крычыць ведьміна дачка, — гэтак я цябе ў печ не ўсаджу». Піліпка звесіў ногі ўніз. «Не так, — зноў крычыць ведьміна дачка. А як жа, — пытаецца Піліпка, — пакажы сама». «Дурны ты!» — вылаяла яго ведьміна дачка. «Вось як трэба, глядзі». Легла яна сама на лапату, выпрасталася, а Піліпка за лапату ды ў печ. І засланкаю яе засланіў, ды яшчэ моцна ведьмінаю ступаю затуліў, каб не выскачыла з гарачай печы.
Толькі ён выбег з хаты, бачыць, баба Яга ідзе. Піліпка скокнуў на высокі густы явар і схаваўся ў галлі. Зайшла баба Яга ў хату, панюхала, смажаным пахне, дастала з печы смажаніну, наелася мяса, косці на двор выкінула, ды пачала качацца на іх, прымаўляючы: «Павалюся, пакачуся, Піліпкавага мяса наеўшыся, крыві напіўшыся». А Піліпка адказвае ёй з явара: «Паваліся, пакаціся, даччонага мяса наеўшыся, дачынай крыві напіўшыся». Пачула гэта ведзьма і аж учарнела ад злосці. Падбегла да явара і давай яго зубамі падгрызаць. Грызла, зубы паламала, а моцны явар стаіць, як стаяў. Пабегла тады баба Яга да каваля: «Каваль, выкуй мне сталёвую сякеру, а то я тваіх дзяцей паем». Спужаўся каваль, выкаваў ёй сякеру. Прыбегла баба Яга да явара, пачала яго секчы. А Піліпка кажа: «Не ў явар, а ў камень, а ведзьма сваё. Не ў камень, а ў явар». А Піліпка сваё: «Не ў явар, а ў камень». Тут сякера як стукнецца ў камень, уся вышчарбілася. Заенчыла са злосці ведзьма, схапіла сякеру ды пабегла да каваля вастрыць. Бачыць, Піліпка хістацца пачаў явар. Падсекла яго ведзьма, трэба ратавацца, пакуль не позна. Ляціць чарада гусей. Піліпка да іх: «Гусі, скіньце мне паперу, я з вамі палечу да бацькі, да маткі, там вам адплачу». Гусі скінулі яму паперу. Зрабіў Піліпка з гэтых пёраў толькі паўкрыла. Ляціць другая чарада гусей. Піліпка просіць: «Гусі, скіньце мне паперу, я з вамі палячу да бацькі, да маткі, там вам адплачу». І другая чарада скінула яму паперу. Потым праляцела трэцяя і чацвёртая, і ўсе гусі скінулі Піліпку папяру. Зрабіў сабе Піліпка крылы ды паляцеў услед за гусямі. Прыляцела ведзьма ад каваля, сячэ явар, аж трэскі сыплюцца. Секла явар, трах, упаў на ведзьму і задушыў яе. А Піліпка прыляцеў з гусямі да хаты. Зарадаваліся бацькі, што Піліпка вярнуўся. Пасадзілі яго на стол, пачалі частаваць, а гусям далі аўса. Тут і казка уся. Ну, а мараль гэтай казкі ў тым, што раней не было такога паняцця, як дзіцячая цэнзура, і ніхто не клапаціўся пра ментальны стан дзяцей. Дарэчы, цікава, што існуюць, так бы мовіць, адаптаваныя больш дзіцячыя версіі гэтай казкі, нібы з іншых усесветаў. Ну і гэты агульны матыў пра нейкую дзіравяку, якая ператварылася на хлопчыка, мне падаецца добра вядомы усім. Джоні Піліпка і баба Яга у казцы «Піліпка, сынок».